Добрый вечер. Распачинаем навіны па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. І сёння ў аб'ектыве. Беларусі патрэбны новы прэзідэнт, казалі кандыдаты падчас выступу на дзяржаўным радыё. Кандыдаты адчуваюць, што сёння ў грамадскай атмасферы вісіць пытанне пра сыход Лукашэнкі, кажучы наўпрост. Таму і Дмітрыеў, і Ціхановская казалі пра змену ўлады. Працуюць усе следчыя. 450 чалавек сведкі ў справе 14 ліпеня. Я ішла адразу на допыт з рэчамі. 4 гады без Шарамета. Тая мужнасць, якую паказаў Павел на гэтым шляху, гэта, я думаю, што вось самы галоўны урок, як не ламацца пад ударамі лёсу. У Мінску і Кіеве ўшанавалі памяць забітага журналіста. Выборы по-беларуску. Кандыдатка на прэзідэнцтва дзеля бяспекі сваіх дзяцей мусіла іх вывезці з Беларусі. Такое рашэнне Святлана Ціхановская прыняла пасля атрыманых ёю пагрозаў. Тым часам пачалася актыўная фаза выбарчай кампаніі, выступленні кандыдатаў на тэлебачанні ды радыё і прэзентацыя праграмаў. Падрабязней Александр Папко. Галасаваць толькі ў асноўны дзень выбараў і масава запісвацца ў назіральнікі, заклікала Святлана Ціхановская ў сваім першым радыёзвароце. Выборы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Як прызнаецца кандыдатка, яна прэтэндуе на прэзідэнцтва, каб вызваліць арыштаванага за палітычную дзейнасць мужа Сергея і вярнуць беларусам права голасу. Неужели действующий президент рассчитывает, что, избивая людей дубинками, кидая за решетку, выписывая им штрафы, он заставит людей себя любить? Он что, действительно думает, что насилием, нахрапом, хамством и постоянным враньем можно решить проблемы в экономике, к которым он сам же и привел нашу страну? Дапамагчы развязаць гэтыя праблемы Святлане Ціхановскай маюць хаўруснікі. Арыштаваных уладамі актывістаў ейнага штабу замянілі сябры каманды Віктара Бабарыкі ды Валерыя Цапкалы, а таксама шэраг актывістаў з розных апазіцыйных партыяў. Усе адкрытыя. Няма такого, хочаш, прыходзь і дапамагай, рабі нейкі кавалак працы са сваім досведам, тое, што адбываецца ў нас. Таму мы ўсіх заклікаем, калі хтосьці гатовы дапамагаць, працы хапае. Пасля перамогі Святлана Ціхановская паабяцала правесці новыя справядлівыя прэзідэнцкія выбары. Правесці паўторныя выбары паабяцаў і іншы апанент Лукашэнкі Андрэй Дмітрыеў. Замест развіцця рэформаў атрымалі стагнацыю з вечнай паказухай, пошукам ворагаў сярод сваіх грамадзянаў, хамствам, безадказнай палітыкай падчас каранавіруса, агромістым апаратам чыноўнікаў, які расце. У многіх гарадах сёння адзіная магчымасць пракарміць сям'ю – гэта з'ехаць за мяжу. Абое апаненты Лукашэнкі агучвалі тыя ж праблемы і прапаноўвалі тыя ж развязанні. Концепты, что ли, схожие, но мне кажется, что это отвечает просто настроениям людей. Люди хотят в действительности менять немедленно, прямо сейчас власть. Ці атрымаецца гэта зрабіць аб'яднаным апанентам Лукашэнкі? Лукашенко захавае ўладу, прычым коштам рэпрэсій найперш, коштам грубай сілы, але потым грамадства яно ўжо не стане ранейшым, усё ж такі зрухі адбыліся ў масавай свядомасці дастаткова істотныя. Да жорсткага супрацьстаяння рыхтуецца і Святлана Ціхановская. Сваіх дзяцей 4 і 10 гадоў яна наперад выбараў вывезла ў адну з краінаў еўразвязу. Александр Папко, Белсад. Выбарчая кампанія праходзіць у атмасферы гвалту. Скаргі ды звароты не абараняюць правоў выбарнікаў. Праваабаронцы апублікавалі справаздачу маніторынгу выбараў. Тым часам па ўсёй краіне працягваюцца суды над удзельнікамі мірных пратэстаў. Ірына Дарафійчук падрабязней. Не толькі асвятляюць падзеі, але і сведчаць. Журналістку Белсату Кацярыну Андрэеву выклікалі ў следчы камітэт у якасці сведкі ў крымінальнай справе. Вядзецца пра масавыя пратэсты 14 ліпеня. Я ішла адразу на допыт з рэчамі.
Мне параілі праваабаронцы, і мой адвакат сказала, што гэта нармальная мера падстрахоўкі прыйсці з рэчамі. Я ўзяла ўсё самае неабходнае, але, на шчасце, мне гэта не спатрэбілася. Кацярына Андрэева вела стрым з мінскіх акцыяў супраць нерэгістрацыі Віктара Бабарыкі ды Валерыя Цапкалы кандыдатамі на прэзідэнцтва. Падчас пратэстаў адбыліся сутыкненні з міліцыяй. На наступны дзень следчы камітэт распачаў крымінальную справу паводле артыкулу 342 за арганізацыю і ўдзел у дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Гэтая справа масавая, будуць апытаныя больш за 450 асобаў, так сказала следчая, якая мяне дапытвала. І цяпер яны выклікаюць фактычна ўсіх, хто знаходзіўся тады там, і ўсіх, хто быў затрыманы. Паводле праваабаронцаў, сутыкненні ўдзельнікаў мірных пратэстаў з сілавікамі справакавалі самыя міліцыянты непрапарцыйна жорсткімі дзеяннямі. Агулам жа дзеянні ўладаў у чарговай справаздачы кампаніі праваабаронцы за свабодныя выбары ацэньваюцца як, цытата, «беспрэцэдэнтны ўзровень ціску» на ўдзельнікаў выбарчага працэсу. Відавочна, што сэнс хутчэй у тым, каб людзей палохаць і такім чынам стрымліваць гэтую актыўнасць, пратэсную актыўнасць, которую мы бачым на вуліцах. Мы бачым, што нават там сотні чалавек затрыманыя, і гэта не збівае эту актыўнасць людзей. Людзі выходзяць на наступны дзень ізноў. Судовы пераслед удзельнікаў акцыяў салідарнасці працягваецца і ў Менску, і ў рэгіёнах, а ціск на журналістаў вядзецца ў тым ліку і праз іх родных. У Гомлі суд цэнтральнага раёну разглядаў сёння справу ў дачыненні сына журналісткі Белапану Алены Германович і журналіста «Камсомольскай правды» в Беларусі Паўла Міцкевіча. Я чакала насамрэч, што, магчыма, мяне ці майго мужа могуць затрымаць на акцыі ці пасля акцыі, якія мы асвятляем. Але я не чакала, што метады сталі больш брутальныя і ціск пачаўся не на нас, а на наша малога, якому толькі нядаўна споўнілася 18 гадоў. Паводле Алены Германович, ейнага сына разам з сябрам затрымалі 3 ліпеня па дарозе на пляж, абвінаваціўшы ў тым, што ён нібыта чапляўся да мінакоў. У ізалятары часовага ўтрымання з хлопцам правялі гутарку. Мы з табой там, будем сачыць, я так разумею, ты не зробіш шаг ні ўлева, ні крок ні ўлева, ні крок ні ўправа. А калі твои бацькі будуць нешта пісаць пра гэта, то мы тебе пасадзім. Улада переходит пэўную межу, тому что дети не повинны отказывать за дзейнасць, за професійную дзейнасць сваіх бацькоў. Паседжанне ў адміністратыўнай справе Юрыя Германовича працягнецца праз тыдзень, бо сёння на працэс не з'явіліся запрошаныя сведкі-міліцыянты. Ірына Дарафейчук, Белсат. Што мы пабачым у дзень выбараў? І ці ўвогуле пабачым што-кольвек, акрамя таго, што захочуць паказаць дзяржаўныя каналы. Да прыкладу, учорашняй сустрэчы Ціханаўскай з выбарнікамі не змаглі паказаць ніводныя незалежныя медыа. Што перашкодзіла наўпростаму эфіру дайсці да гледача? Разам з экспертамі разбіралася Анастасія Русецкая. Скоро все начнется, пока немного хорошей музыки. Вось так, праз дзесятак хвілінаў пасля пачатку перарваўся стрым нашага каналу напярэдадні. Нечаканыя праблемы з сувяззю падчас агітацыйнага пікету Святланы Ціханаўскай у сталічным парку дружбы народаў узніклі ў журналістаў розных медыяў. Ці гэта было зроблена наўмысна, ці не наўмысна, мы сказаць дакладна не можам. Але выснова галоўная і адзіная, тое, што ані журналісты, ані актывісты, ані аб'яднаная апазіцыя не гатовыя да падзеяў крытычных, да падзеяў плошчы, калі трэба будзе паведамляць сваім прыхільнікам, паведамляць чытачам, гледачам, што адбываецца. Паводле падлікаў валанцёрскай службы праваабарончага цэнтру «Вясна» на ўчорашнім мітынгу прысутнічалі каля 7,5 тысячаў чалавек. Праблемы з мабільным інтэрнэтам падчас мітынгу адзін з найбуйнейшых сотавых аператараў краіны, кампанія А1, пракаментаваў нашаму каналу наступным чынам. У названы перыяд у абанентаў, якія знаходзіліся на тэрыторыі парку дружбы народаў, маглі назірацца цяжкасці ў рабоце мабільнага інтэрнэту. І гэта было выклікана павышанай нагрузкай на сетку ў сувязі з правядзеннем масавага мерапрыемства ў месцы, дзе ў адпаведнасці з яго планаваннем не прадугледжана вялікая колькасць людзей, а значыць і асаблівая тэхнічная забяспечанасць сеткі. Паказчыкі сеткавай нагрузкі перавышалі стандартныя значэнні больш як у 6 разоў. Для паляпшэння якасці паслуг кампанія заплануе працы па пашырэнні прапускной здольнасці сеткі ў гэтым раёне, каб пазбегнуць перагрузак сеткі ў будучыні. Аўтары тэлеграм-каналу «Нехта Лайв» мяркуюць, што мабільную сувязь да інтэрнэту парку глушылі з дапамогай адпаведнай машыны. Аднак адмысловец, які пагадзіўся размаўляць з намі на умовах ананімнасці, просіць не распаўсюджваць чутак. Ніякай спробы заглушыць, это просто перагрузка базавай станцыі, потому что
сувязь звычайная працавала, і у гэтым месцы просто няма дадаткового абсталявання на такую колькасць людзей. Калі б глушылі, то не было б увогуле ніякай сувязі. Глушаць по-іншаму, глушаць так званым белым шумом, ну это такі як бы просто по всему диапазону як бы вещання, просто нейкі шум подаецца. Падобны правал у магутнасці сігналу назіраўся і падчас акцыяў салідарнасці 18-19 чэрвеня, нагадвае Франак Вячорка. Калі будзе адключаны па горадзе нават на 15 хвілінаў інтэрнэт-хатні, офісны, праз кабелі, то ў прынцыпе краіна апынецца у цемры. Ніхто не будзе толкам ведаць ні што адбываецца ў Менску, ні што адбываецца ў рэгіёнах. Каб не пакінуць краіны ў цемры, дадае эксперт, медыі павінныя аб'яднацца. Анастасія Русецкая, Белсат. Праз 12 гадоў пуставання месца амбасадара Беларусі ў ЗША зойме Олег Краўченка, які дагэтуль быў намеснікам міністра замежных справаў. Што да кіраўніка дыпламатычнай місіі ЗША ў Менску яшчэ няма канчатковага рашэння Вашынгтону. Прадстаўляць Менск у Вашынгтоне будзе Олег Краўченка пасля назначэння Александром Лукашэнкам. У межах дамоўленасці аб абмене амбасадарамі Беларусь вызначылася першаю. У ЗША яшчэ няма афіцыйнага рашэння што да свайго амбасадара ў Менску. Аднак найбольш імаверна, што гэта будзе Джулі Фішер, намесніца памочніка дзяржсакратара ЗША ў пытаннях заходняй Еўропы і еўразвязу. На амбасадарку яе намінаваў Дональд Трамп, і цяпер неабходнае зацверджанне ў Сенаце. Беларуска-амерыканскія стасункі ўзнавіліся летась паралельна з паглыбленнем Беларусі у інтэграцыйныя дамовы з Расіяй. Адна за адной Мінск наведалі дэлегацыі з-за акіяну, у тым ліку дзяржсакратар ЗША Майк Помпеа. Афіцыйны Мінск разарваў стасункі з Амерыкаю ў адказ на ўвядзенне санкцый ЗША супраць асобаў, адказных за парушэнне правоў чалавека і палітычнай рэпрэсіі падчас прэзідэнцкіх выбараў 2006 года ў Беларусі. 4 гады без Паўла Шарамета. У Киеве, на месцы, дзе загінуў журналіст, адкрылі сёння помнік. Ушанавалі памяць Паўла Шарамета таксама і ў Менску, на месцы пахавання. Рэпартаж Галіна Бакунчык. Машина выбухнула о 7:45 раніцы 20 ліпеня 2016 года, калі Павел Шарамет ехаў на працу. Сёння менавіта ў гэты час на месцы трагедыі, вуліцы Івана Франка ў Киеве, пры ўдзеле ўкраінскіх і беларускіх грамадска-палітычных актывістаў адкрылі помнік у выглядзе пакамечанага аркуша паперы з імем журналіста, напісаным па-украінску. Павел был журналист, очень известный, на самом деле, не только в Украине, в России, в Беларуси, во всем СНД, мне кажется, да. И на международном уровне тоже Павел был именем. Но кроме того, что он был журналист, он был человеком. Человеком с большущим сердцем. Вельми шкода, что до этого часу еще неведомо, кто его забил. Да, в принципе, не до конца зрозумело, як забиты. А, конечно, для Беларуси это одна из знаковых фигур и лукашенковского часу. Я хотел бы нагадать, что Шарамет был одним з першых яшчэ палітвязняў. Даніну памяці Паўлу Шарамету у гадавіну забойства аддалі таксама ў Менску, дзе пахаваны журналіст. 4-й год калегі родныя і сябры Паўла Шарамета збіраюцца на месцы пахавання, каб ушанаваць памяць і нагадаць жыццёвае і творчае крэда журналіста. Сіла не ў сіле, сіла ў праўдзе. Паводле крымінальнай справы аб наўмысным забойстве сярод асноўных версіяў помста за прафесійную дзейнасць і дэстабілізацыя абстаноўкі ва ўкраіне. Летась у снежні нацыянальная паліцыя назвала імёны 4 падазраваных грамадзянаў Украіны, справу перадалі ў суд, але імёны замоўнікаў забойства па-ранейшаму невядомыя. Самое тяжкое в этой ситуации то, что происходит сегодня в моей стране. Павел боролся. И говорил смело, и я полностью его поддерживаю. И хоть сегодня его нет, но я думаю, что люди его помнят, и память о нем будет жива. Павел Шарамет быў заснавальнікам і вядоўцам шэрагу праграмаў на тэлебачанні Беларусі, Расіі і Украіны. Працаваў разам з выкрадзеным беларускім журналістам Змітром Завадскім. Сузаснавальнік інтэрнэт-рэсурсу «Беларускі партызан», суаўтар кнігі «Выпадковы прэзідэнт», прысвечаны кіраванню Александра Лукашэнкі. Нарадзіўся ў Менску, 5 апошніх гадоў жыў і працаваў у Кіеве. Павел Шарамет – найярчэйшая асоба ў гісторыі журналістыкі і належыць дэмакратычнай супольнасці 3 народаў, кажуць ягоныя калегі ды сябры. Журналист 3 стран – Беларуси, Украины и России – везде себя проявил
самым высоким образом. И это не каждому, далеко не каждому это под силу. Павел человек был, журналист был, для которого вот этот внутренний стержень был непоколебим. Тая мужнасць, якую паказаў Павел на гэтым шляху, гэта, я думаю, што вось самы галоўны урок, як не ламацца пад ударамі лёсу, як годна выконваць сваю працу, заставацца таленавітым, вядомым, яскравым чалавекам у такіх няпростых абставінах. Сёння прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі назваў забойства Паўла Шарамета ганьбаю для Украіны і дадаў: у яго не змаглі адабраць свабоду, таму аднялі жыццё. Галіна Бакунчык, Белсат. Каля 7,5 тысячаў беларусаў паводле афіцыйнай статыстыкі хварэюць на COVID-19. 118 з іх дыягназ пацвердзілі цягам апошніх сотняў. Паводле агульнай колькасці інфікаваных Беларусь займае 32-е месца ў свеце, сведчыць статыстыка інстытуту Гопкінза. Паводле звестак Міністэрства здароўя 20 ліпеня эпідэмія ў Беларусі працягвае станоўчую дынаміку. Колькасць новых зарэгістраваных выпадкаў цягам сотняў склала 118. 86 асобаў выздаравелі. Не ўдалося перамагчы каронавірус 4 захварэлым. Агульная афіцыйная колькасць памерлых праз COVID-19 перавысіла 500. Паводле звестак універсітэту Джонса Гопкінза, які збірае інфармацыю пра стан пандэміі з усяго свету, у сярэдзіне сённяшняга дня было зарэгістравана 14,5 мільёнаў інфікаваных. Ад пачатку распаўсюду віруса перахварэлі 8 мільёнаў 100 асобаў, а смяротных выпадкаў больш за 606 тысячаў. Каб перадухіліць другую хвалю каронавіруса, у Францыі ізноў забавязалі грамадзянаў насіць маскі ў закрытых памяшканнях. За парушэнне штраф 135 еўраў. Каб не сядзець у масцы ў кінатэатры, французы прыдумалі, як і маскі не чапляць, і фільмы паглядзець, і свежым паветрам падыхаць, ды адначасова на чоўне пакатацца па рацэ Сене. Пра жыццё як у кіно. Наш сюжэт без каментара. А у нас на гэтым тыдні пахаладае. Ужо заўтра халодныя паветраныя масы з захаду дасягнуць Беларусі. Якую будзе тэмпература, пабачым зараз на нашай мапе. У мяне ж на гэтым уся інфармацыя. З вами была Вольга Старасціна. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе.